навіну суботы на Нехта Плюс для жыхароў Беларусі і іншых дзяржаваў, якія глядзяць нас на YouTube. Усім прывітанне у гэтым выданні. Вы пабачыце. Лагістыка Wildberries і ваенныя рызыкі. Размяшчэнне новых лагістычных цэнтраў Wildberries у Беларусі. Шырма для РФ. Беларускія сілы ствараюць бачнасць пагрозы, каб адцягваць украінскія рэзервы ад фронту на ўсходзе і поўдні. Дефіцыт рабочых на мазе, масавая міграцыя, нізкія заробкі і мабілізацыйныя рызыкі прывялі да вымывання рэальных працоўных рук. Токены Белаза, размяшчэнне лічбавых знакаў токенаў – гэта спроба абысці банкаўскі сектар і санкцыйныя абмежаванні. Яшчэ 12 жніўня быў надрукаваны дакумент, з якога выходзіла, што Беларусь рыхтуе пляцоўкі пад пашырэнне расійскай складской інфраструктуры на патрэбы Wildberries. У лісце, у прыватнасці гаворыцца, з улікам зацікаўленасці расійскага боку ў выкарыстанні альбо будаўніцтве на тэрыторыі Беларусі складскіх лагістычных цэнтраў, Міністэрства эканомікі Рэспублікі Беларусь просіць падаць інфармацыю пра наяўнасць вольных, тых, што не выкарыстоўваюцца памяшканняў плошчаю больш за 10 тысяч квадратных метраў з улікам размяшчэння плошчы і характарыстыкаў дадзеных памяшканняў, а таксама паведаміць пра некарыстальныя альбо неэфектыўна скарыстаныя надзелы зямлі для магчымага будаўніцтва складскіх лагістычных цэнтраў з указаннем плошчы забудовы, а таксама наяўнасці ці магчымасці падвядзення інфраструктуры да дадзеных участкаў, энергетычныя, дарожныя і гэтак далей. Падпісаў гэты ліст намеснік міністра эканомікі Рэспублікі Беларусь Алексей Зубович. Такім чынам дакладна стала вядома, што Лукашенко ў курсе і ён даў дазвол. Напярэдадні ўладальніца маркетплейса Тацяна Кім-Бакальчук пацвердзіла намер перанесці асноўныя склады менавіта ў Беларусь, хаця раней называліся таксама Узбекістан і Казахстан, як гатовыя прыняць у сябе тавары, засцерагаючы іх ад небяспекі пры ўдары украінскіх дронаў. Але гэта далёка. Чаму ж Мінск не дбае пра небяспеку? Калі дроны руйнавалі склады пад Масквой і ў Ленінградскай вобласці, што перашкодзіць ВСУ працягнуць сваю справу і пад Менскам? Тым больш, што гэта значна прасцей і бліжэй. Склады Wildberries, як прызналі ва ўкраіне, законныя мэты, бо абслугоўваюць вайну. Ці Лукашенко не разумее, што робіць, ці ён вырашыў ісці да канца, спраўджваючы, наколькі цярплівасці хопіць ва ўкраінцаў яго папярэджваць. Нагадаю, з месца нічога не зрушылася, прадпрыемствы працягваюць актыўна дапамагаць расійскаму ваенна-прамысловаму комплексу, дроны кіруюцца з тэрыторыі Беларусі, цяпер яшчэ і новая мэта – склады Wildberries. Якая трывога для Беларусі прагучыць раней, дронавая ці ракетная, а яна абавязкова прагучыць. Балістычная вытворчасць Украіны выходзіць на завяршальную стадыю і да восені мусіць быць ужо апрабавана. Украіна ўвяла санкцыі ў дачыненні да дзвюх беларускіх кампаніяў, таварыстваў з абмежаванай адказнасцю «Ростаграінвест» і «Трыял Эксперт». Адпаведны ўказ, падпісаны Владзімірам Зеленскім, паведамляе офіс украінскага прэзідэнта. Абедзве юрыдычныя адзінкі зарэгістраваныя ў Менску. «Ростаграінвест» займаецца аптовым гандлем збожжа, насення і кармоў для сельскагаспадарчых жывёлінаў. «Трыял Эксперт» месціцца ў пасёлку Наваельня Градзенскай вобласці. Род заняткаў пазначаны як вытворчасць, разліў і транспарціроўка алею, а таксама перапрацоўка давальніцкай сыравіны. Украіна лічыць, што кампаніі маюць дачыненне да незаконнага вывазу украінскага збожжа з часова акупаваных тэрыторыяў Украіны. У санкцыйны пакет увайшлі 28 юрыдычных асобаў, 13 марскіх суднаў і 11 грамадзянаў Расіі. Сёлета украінскія ўлады двойчы ўводзілі санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў, а 18 лютага асабіста супраць Лукашэнкі. 30 траўня Украіна санкцыянавала абмежаванні супраць беларускай нафтавай кампаніі і беларуска-кітайскага прадпрыемства «Волат Саньцзянь». Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падпісаў два ўказы, якімі ўвёў рашэнне Савета нацыянальнай бяспекі і абароны Украіны адносна сінхранізацыі санкцыяў з рашэннямі еўрапейскага звязу, гаворыцца ў паведамленні. Згодна з названымі дакументамі, у прыватнасці уведзеныя рэстрыкцыі адносна закрытага акцыянернага таварыства «Беларуская нафтавая кампанія» і сумеснага таварыства з абмежаванай адказнасцю «Волат Саньцзянь». У красавіку гэтай кампаніі патрапілі ў санкцыйны спіс еўразвяза ў рамках 20-го пакета антырасійскіх санкцыяў. У абгрунтаванні да ўключэння ў яго беларускай нафтавай кампаніі гаварылася, што з'яўляючы вядучым беларускім экспарцёрам нафты, кампанія па сваёй структуры ўласнасці кантралюецца ўрадам Беларусі. Падставай для ўвядзення санкцыяў ЕС супраць «Волат Саньцзянь» называлася тое, што прадпрыемства з'яўляецца часткай ваенна-прамысловага комплексу Беларусі і падтрымлівае яго, беручы ўдзел у распрацоўцы, вытворчасці і пастаўцы ваеннай тэхнікі і абсталявання.
Санкцыі ўключаюць блакаванне актываў, прыпыненне ліцэнзій і гандлёвых пагадненняў, забарону на перадачу тэхналогіяў і інтэлектуальнай уласнасці, іншыя абмежаванні. У выпадку фізічных асобаў рэстрыкцыі прадугледжваюць блакіроўку актываў, забарону на ўдзел у бізнесе і дзяржзакупках, а таксама на ўезд на тэрыторыю Украіны. Зеленскі нагадаў, што ў другой палове 2025 года Расія разгарнула на беларускай тэрыторыі сістэму рэтранслятораў для кіравання ударнымі беспілотнымі сістэмамі, што павялічыла магчымасць расійскай арміі па нанесенні удараў на поўначы Украіны ад Кіеўскай да Валынскай вобласцяў. Больш за 3000 беларускіх прадпрыемстваў падпарадкаваныя расійскай ваеннай машыне і пастаўляюць абсталяванне, матэрыялы і камплектуючыя, якія лічацца крытычна важнымі. Гэта ўключае ў сябе кампаненты, якія выкарыстоўваюцца для вытворчасці ракет, што тэрарызуюць нашы гарады і вёскі, заявіў прэзідэнт Украіны. Паводле Зеленскага, Лукашенко даўно абмяняў беларускі суверэнітэт на захаванне сваёй улады, дапамагае расейцам абыходзіць міжнародныя санкцыі, уведзеныя за агрэсію, актыўна апраўдвае расійскую вайну, а зараз яшчэ больш узмацняе свой удзел у яе эскалацыі і зацягванні. Беларусь грунтуе военную прысутнасць паблізу граніцы з Украінай і размяшчае там новыя падраздзяленні. Аднак украінская памежная служба ацэньвае, што прыкметаў падрыхтоўкі наступу з гэтага кірунку няма, піша польскае радыё. Прадстаўнік дзяржаўнай памежнай службы Украіны Андрэй Демченко заявіў, што ведомства адсочвае дзеянні беларускай арміі і ўвесь час ацэньвае патэнцыйныя пагрозы. Па словам спікера, сілы, размешчаныя зараз у мяжы, не ўяўляюць непасрэднай пагрозы для Украіны. Беларусь фармуе новую паветрана-дэсантную брыгаду прыкладна за 40 кіламетраў ад граніцы. Ваенны аглядальнік Іван Цімченка, меркаванне якога прыводзіць польскае радыё, адзначае, што пакуль няма інфармацыі, якая дазваляла б ацаніць патэнцыял гэтай брыгады. Эксперт падкрэслівае, што ключавым з'яўляецца высветліць, было рашэнне аб стварэнні падраздзялення прынята ў Менску ці стала ініцыятывай Расіі, а таксама хто уводзіў склад брыгады і якім узбраеннем яна будзе аснашчаная. Падраздзяленне таксама можа служыць прыкрыццём для расійскіх войскаў. Украінскай выведцы і спецслужбам неабходна ўстанавіць колькасць службоўцаў, якія ўваходзяць у брыгаду, каб ацаніць маштаб патэнцыйнай пагрозы. Улады Беларусі гавораць пра нібыта існуючую пагрозу з боку Украіны ад 2022 года і такім чынам абгрунтоўваюць узмацненне ўласных узброеных сілаў. У Беларусі працягваюць закрываць вочы на тых, хто ідзе наймальнікам на вайну, становячыся ў шэрагі Расіі, але пры гэтым імгненна фіксуюць ваеннае супрацоўніцтва беларусаў з узброенымі сіламі Украіны і надаюць 10гадовыя плюс крымінальныя тэрміны, як тым жа каліноўцам. У сакавіку, нагадаю, 5 ваярам палка Каліноўскага надалі тэрміны ад 12 до 25 гадоў завочна, узмоцненага рэжыму. Затое так званыя беларусы могуць наймацца ў расійскае войска, як правіла, без наступстваў і нават ганарыцца гэтым, пазіруючы з расійскім сцягам у тик-току. Тэлеграм-канал «Беларусь галавнога мозга» сёння выклаў відэа аднаго такога Рус Івана беларускага паходжання. І сёння ж ідэнтыфікаваў яго. Гэта Юра Лятун, мае 7 судзімасцяў, кражы, рабаўніцтва, двойчы трапіўся на кіраванне аўтамабілем у стане алкагольнага ап'янення. Ва ўкраінскую армію такіх жорсткіх амаралаў іншаземцаў і блізка не падпусцяць. У расійскі свінарнік дзверы адчыненыя заўсёды. Партал MyFin.by звярнуў увагу, што Менскі аўтамабільны завод працягвае шукаць выканаўцаў працы сталявара, электрапечы, плавільшчыка металаў і сплаваў, рэзьба-шліфоўшчыка. Заробкі ад 3100 рублёў да 4700, то бок ад каля $1000 да больш як 1500. Трохі ніжэйшы сярэдні заробак прапануюць фармоўшчыку машыннай фармоўкі, рэзчыку металу на нажніцах і прэсах, наладніку аўтаматычных лініяў і агрэгатных станкоў. Акрамя таго, патрабуецца токар-карусельшчык, напраўнік станкоў і маніпулятараў з праграмным кіраваннем, напраўнік абсталявання і агрэгатаў у тэрмаапрацоўцы, а таксама зваршчык пластмасаў. Колькасць вакансіяў расце. Ніколі яшчэ ў гісторыі МАЗу не было такога дэфіцыту кадраў рабочых спецыяльнасцяў, чым да пачатку 2026 года. Прадпрыемства вырашыла звярнуцца да Міністэрства прамысловасці, каб тое дапамагло пашукаць па іншых прадпрыемствах азначаных адмыслоўцаў. Крытычны недакамплект даходзіў да 400 асобаў. У сакавіку ў адкрытай дасяжнасці называліся ўжо 1800 вольных месцаў. Беларускі вытворца кар'ернай тэхнікі «БелАЗ» у буйным памеры размесціў токены на платформе Whitebird.
якая умее сканаваць і чытаць расійскія QR-коды для аплаты пакупак з крыптавалютнага балансу ў крамах ці рэстаранах. Функцыя дазваляе спісваць сродкі на тэрмінале з аўтаматычнай канвертацыяй лічбавых актываў у фіятныя грошы. Гэта значыць, дзяржаўныя валюты не забяспечаныя золатам або іншымі каштоўнымі металамі. Іх каштоўнасць трымаецца на даверы да ўрада, законах краіны і аўтарытэце цэнтральнага банка. Прыклады: долар США, еўра, расійскі рубель і польскі злоты. Вырашылі, што такімі быць могуць паспрабаваць і беларускія рублі. Аб'ём эмісіі, якую выклаў Белаз у токенах, роўная 20 мільёнам долараў пад 5,5% гадавых. Як гаворыцца ў дэкларацыі, дата сканчэння размяшчэння токенаў 30 верасня 2027 года, перыяд звароту да 12 жніўня 2029 году, перыяд пагашэння да 21 жніўня 2029. Як бачыцца, з дэкларацыі ўжо знайшліся 4 інвестары, якія купілі валюты на больш чым 273 тысячы адзінак. Гэта 68,3% ад выпушчаных токенаў. Намінал кожнага $50 США. У Беларусі больш за 130 дзяржаўных і прыватных кампаніяў выпускаюць доўгавыя лічбавыя токены праз спецыялізаваныя рэгуляваныя платформы. Белаз найбольш актыўны карыстальнік. І на гэты час у нас уся інфармацыя. Дзякуем вам за ўвагу і да сустрэчы раніцою 16 жніўня.